вечер, паважанае гаспадарства. Рады вітаць вас усіх. Мяне зовут Зміцер Каспярович. Я з'яўляюся кандыдатам у дэпутаты па 66-й капыльскай выбарчай акрузе ад партыі БНФ. Што адбудзецца ў Беларусі 11 верасня? Улады кажуць, выбары ў парламент. Насамрэч, выбараў у Беларусі ўжо даўно няма, пачынаючы з 96-го году. На сённяшні дзень фактычна Палата прадстаўнікоў з'яўляецца органам, куды прызначаюцца людзі за тыя ці іншыя заслугі перад дзяржавай у той форме, у якой яна зараз існуе. Гэтае прызначэнне адбываецца ў адміністрацыі прэзідэнта. За 4 гады сваёй кадэнцыі дэпутаты Палаты прадстаўнікоў ініцыявалі ўсяго толькі 3 законапраекты, хаця паводле Канстытуцыі законатворчая дзейнасць з'яўляецца асноўнай задачай дэпутата. Эканамічная сітуацыя ў Беларусі за апошнія 2 гады рэзка пагоршана. Я думаю, гэта адчуў кожны з нас на сабе. У чым прычыны? Вся сістэма эканомікі Беларусі была проста неэфектыўнай і грунтавалася на некалькіх момантах. Адзін з асноўных які – гэта атрыманне крэдытаў, грошы ад якіх траціліся на пагашэнне старых крэдытаў. Лукашэнку ўдавалася браць некалькі мільярдаў даляраў у год ад Расіі, што і падтрымлівала наплыву нашу эканоміку. Зараз уся эканоміка самой Расіі ў глыбокім крызісу. У першую чаргу гэта звязана з агрэсіўнай палітыкай Пуціна ў дачыненні да Ўкраіны, а як вынік санкцыі і падзення коштаў на нафту. Абсалютна відавочна, што Беларусі патрэбны рэформы. Гэта разумеюць і шмат хто ў цяперашнім урадзе. Гэтай рэформы трэба было праводзіць яшчэ 20 гадоў таму. БНФ увесь час пра гэта казаў. У свой час палякі ў 90-е гады правялі у сябе гэтай рэформы і зараз маюць велізарны рост эканомікі. І без сваіх вуглевадародаў. Беларусі патрэбна сумленная прыватызацыя, абвяшчэнне банкротамі неэфектыўных прадпрыемстваў. Людзям трэба даць магчымасць займацца сваёй справай, а не душыць малы бізнес. Замест падвышэння пенсійнага ўзросту БНФ прапануе накапляльную сістэму, калі назапашаныя адлічэнні выплачваюцца чалавеку пасля выхаду на пенсію. Сваякі пенсіянераў у выпадку іх смерці атрымоўваюць рэшту назапашаных адлічэнняў. Праз 3 дні Беларусь будзе адзначаць 25-годдзе здабыцця незалежнасці. 25 жніўня 1991 году Дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце набыла статус канстытуцыйнага акту. Для беларусаў незалежнасць – гэта каштоўнасць. Але з усходу, на жаль, мы маем вельмі агрэсіўнага суседу, які развязаў вайну ва Ўкраіне. Мы ведаем, што расійская амбасада ў Менску фінансуе розныя сумнеўныя арганізацыі на тэрыторыі Беларусі, якія з'яўляюцца адэптамі так званага рускага міра. Дык вось гэтай арганізацыі не бачыць Беларусь незалежнай краіны. На сённяшні дзень, як мне падаецца, нават для цяперашняй улады было б выгодна мець у парламенце прадстаўнікоў незалежніцкіх сілаў, у першую чаргу БНФ, якія б маглі ўжо з пазіцыі дзяржаўніцкай абараняць беларускую незалежнасць. У 21 стагоддзі свет вельмі імкліва мяняецца. У краін, чые эканомікі пабудаваныя толькі на продажы вуглевадародаў, няма будучыні. А будучыня за новымі тэхналогіямі. Я сам аб'ездзіў больш за 45 краінаў, бачыў розныя сацыяльныя арганізацыі грамадстваў. Дык вось, у Беларусі, на мой погляд, толькі адзіны шлях. Гэта шлях да дэмакратыі, да рэальнага падзелу ўладаў на 3 галіны, заканадаўчую, выканаўчую і судовую, і, натуральна, гэта шлях умацавання нашай незалежнасці. Дык вось, у Беларусі ёсць вельмі шмат людзей, якія думаюць альтэрнатыўна, мысляць крэатыўна, якія ведаюць, як змяніць нашу краіну ў лепшы бок. Ну, ўрэшце, наша будучыня залежыць ад кожнага з нас саміх. Жыве Беларусь!